Амерыканскі комік назваў Пуціна чалавекам паводле гэтай сустрэчы, якому ўсё роўна. Ці вось вы пагаджаецеся з тым, што Пуціну ўсё роўна, ці гэта проста такая дыпламатычная гульня? Для Пуціна, конечно, это не ўсё роўна. Для яго гэта значная падзея ў яго палітычным жыцці. Размова з амерыканскім прэзідэнтам гэта вельмі прэстыжна, гэта падвышае ўзровень, статус Пуціна, надае яму дадатковай вагі. Это тое, што Расія вельмі хацела б. Расія хацела б прызнання сябе як такого важнага і, магчыма, унікальнага міжнароднага гульца. Таму такія перамовы, конечно, для Пуціна вельмі важныя. То бок гэта прыкладна, як да Лукашэнкі пазваніла Меркель. Да, дыктатары, аўтарытарныя лідары, яны заўсёды любяць дадатковую увагу, любяць прызнанне, для іх вельмі важны гэты статус. І Лукашенко, так, гэты прыклад вельмі ўдалы, у тым сэнсе, што ён таксама хапаўся за гэты званок, як за саломінку, каб паказаць, што ён ўсё ж такі рэлевантны, што ён прысутнічае. І на гэтым фоне даволі смешна это выглядае, калі мы ацэньваем, колькі міжнародных сустрэч, колькі званкоў, колькі асабістых сустрэч праводзіць Святлана Ціхановская на працягу кожнага тыдня. Для нас гэта не з'яўляецца чымсьці выбітным, чымсьці унікальным. Ці маеце нейкую інсайдерскую інфармацыю? Ці казалі ў Беларусі, пра Беларусь у гэтай размове? Я ведаю, што у вас досыць добрыя кантакты з Вашынгтонам. Вось што вядома? Ці вядома больш? Па нашай інфармацыі пытанне Беларусі падымалася у тым кантэксце, што Расія можа быць канструктыўным гульцом, што яна не можа ўмешвацца ва ўнутраныя справы Беларусі. Ва ўсякім разе мы пад такія сустрэчы заўсёды рыхтуем сваю пазіцыю, пазіцыю беларускага народа, як яна павінна агучвацца, і перадаем яе ў Белы дом для таго, каб яе ўлічвалі і падчас гэтай сустрэчы, і ў прынцыпе для таго, каб яны разумелі, якімі вачамі глядзяць беларусы на сітуацыю ў рэгіёне. Гэтая сустрэча была прысвечана менавіта сітуацыі на мяжы Украіны і Расіі. То бок і наша пазіцыя тычылася менавіта развіцця гэтых падзей, гэтай сітуацыі, і мы адзначалі... Якая вось ваша пазіцыя? Што вы перадалі ў Белы дом? Мы перадавалі, што Лукашенко, як чалавек, які не мае ніякай легітымнасці як кіраўнік дзяржавы, выступае як прыватная асоба, калі ён заяўляе пра прызнанне Крыму, як прыватная асоба, калі ён гаворыць пра тое, што ён можа вярнуць ядзерную зброю ў Беларусь, што трэба ставіць заслону падобным дзеянням, бо Лукашэнкі няма мандату ад людзей для таго, каб прымаць падобныя рашэнні. Але вядома, што ён кантралюе на сённяшні дзень сітуацыю, ён можа сваімі дзеяннямі, сваімі рашэннямі нарабіць шмат шкоды для Беларусі і для жыцця, і для здароўя беларусаў, але таксама і для суверэнітэту і незалежнасці Беларусі. Мы разумеем, што магчымы верагодны канфлікт, які мог бы ўспыхнуць у рэгіёне, ён будзе закранаць таксама і інтарэсы Беларусі. І ў гэтым сэнсе... Беларусь сталася б адной з пляцовак, наколькі мы разумеем з дадзеных этой амерыканскай выведкі, якую апублікаваў Більд. Так, ёсць такая версія. Будзем разглядаць ўсё ж такі як версію пэўную, але калі ў гэтай версіі ёсць хоць малейшая верагоднасць, то гэта для нас падстава быць заклапочанымі вельмі, таму што гэта наўпрост пагражае незалежнасці, суверэнітэту Беларусі. І гэта пры тых абставінах, што чалавек, які прымае падобныя рашэнні, ніякім чынам не ўпаўнаважаны беларусамі. Што павінна здарыцца, каб Байден пазваніў Пуціну ў справе Беларусі? Я думаю, што, па-перша, такія кантакты адбываюцца. І Байден гэта не абавязкова той самы момант, пра які мы будзем казаць ўсё, там ужо далей няма куды адступаць. Мы ведаем, што гэтае пытанне падымаецца найстарэйшымі, найважнейшымі фігурамі ў дыпламатыі амерыканскай. Гэта Вікторыя Нуланд, напрыклад, якая прыязджала. Гэта і дзяржсакратар Злучаных Штатаў. Ён вельмі часта выказваецца па сітуацыі Беларусі на радзе міністраў замежных спраў у Стокгольме у рамках сустрэчы міністраў замежных спраў АБСЕ. Блінкен таксама выказваўся пра гэта. Пра гэта выказваўся таксама і амбасадар Злучаных Штатаў пры АБСЕ Майкл Карпентер. То бок абмяркоўваюць сітуацыю Беларусі, у тым ліку і з расіянамі, і на шматбаковым узроўні пастаянна. І калі гэта інфармацыя даходзіць да Байдена, то гэта не азначае, што там крытычная маса накоплена і ўсё, далей уже
ўжо няма куды адступаць. Самая галоўная праца адбываецца менавіта на гэтым узроўні. Я разумею, што вы яе акурат вядзеце, так? Менавіта кантактуеце з дзярждэпартаментам. Мы інфармуем дзярждэпартамент пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Мы дапамагаем разабрацца у падзеях, у тых, скажем так, у тых рашэннях, якія прымаюцца ў Беларусі, якім чынам яны могуць падрываць інтарэсы, нацыянальныя інтарэсы беларусаў, у тым ліку, што тычыцца суверэнітэта і незалежнасці Беларусі. Мы на парозе важнай падзеі у міжнародным жыцці беларускім, можна так сказаць, саміту ўсходняга партнёрства, які мае адбыцца ў Брюсселі 15 снежня. Наколькі я разумею, Беларусі там будзе аддадзена пустое крэсла. Так, якія апошнія паведамленні, што мы ведаем, як будзе выглядаць беларуская павестка на гэтым саміце? Бо Александр Лукашенко фактычна адмовіўся ад удзелу у гэтай праграме. Так, Лукашенко прыпыніў дзеянне праграмы ці ўдзел Беларусі ў ініцыятыве ўсходняга партнёрства, на што беларусы сказалі гэтаксама, як і на іншыя яго рашэнні, што ў яго няма легітымнасці, няма права на тое, каб ён прымаў такія рашэнні, якія тычацца інтарэсаў цэлай дзяржавы і закранаюць інтарэсы беларусаў. Бо з нашага пункту гледжання удзел у ўсходнім партнёрстве вельмі важны для Беларусі. Это тая платформа, на якой мы можам развіваць і адносіны з Еўрапейскім Саюзам, але таксама і атрымліваць вельмі шмат бенефітаў для развіцця эканомікі, для развіцця адукацыі, грамадзянскай супольнасці і гэтак далей. Тое, што Лукашенко заявіў пра прыпыненне дзеяння для нас праграмы, не азначае, што мы з гэтым згодныя, і мы сказалі, што Лукашенко сыходзіць, але Беларусь застаецца ва ўсходнім партнёрстве. І яшчэ з вясны, калі мы даведаліся пра верагоднасць таго, што саміт адбудзецца, мы ўжо размаўлялі з еўрапейскімі партнёрамі, з нацыянальнымі ўрадамі пра тое, што Беларусь там абавязкова павінна прысутнічаць. Менавіта дэмакратычная Беларусь, бо Лукашенко не мае права там. І ў якім фармаце будзе прысутнічаць дэмакратычная Беларусь? На сённяшні дзень арганізуецца спецыяльнае мерапрыемства з удзелам верхоўнага камісара па міжнародных справах Жозепам Барэлем, з прэзідэнтам Еўрапейскага савета Шарлем Мішэлем. Гэта адбудзецца у рамках падрыхтоўкі да самого саміта. У сустрэчы прымуць таксама удзел шэраг міністраў замежных спраў некаторых краін Еўрапейскага звязу. І плануецца таксама сустрэчы з кіраўнікамі Еўрапейскага звязу, з кіраўнікамі дзяржаў, якія ўваходзяць у склад Еўрапейскага звязу. То бок плануецца цэлы шэраг мерапрыемстваў навокал самого саміта, а таксама Савета па міжнародных адносінах, які будзе праходзіць 13 снежня ў Брюсселі. Якія прапановы вы везеце ў Брюссель? Чаго хочаце дамагчыся там? Самае галоўнае – это тое, што Беларусь працягвае удзельнічаць у ініцыятыве ўсходняга партнёрства. Тое, што заявіў Лукашенко, не можа прымацца. Гэта значыць, што замест афіцыйных уладаў на сённяшні дзень прыходзіць грамадзянская супольнасць. І грамадзянская супольнасць насамрэч можа рабіць вельмі шмат. І ў сэнсе падтрымкі бягучай дзейнасці, але таксама і праз падрыхтоўку да транзіту, да пераходу да дэмакратычнай сістэмы ў Беларусі. То бок гэта можа быць і распрацоўка рэформаў, гэта і падрыхтоўка кадраў, гэта і пабудова кааліцый, якія грамадзянскай супольнасці, публічных актараў, якія будуць несці адказнасць за рэалізацыю гэтых рэформаў у будучым. Я ведаю, што вы хочаце таксама закрануць і пытанне візаў. Для кошту візаў для беларусаў. Так, безумоўна, ёсць такая тэма. Ва ўсякім разе, як мінімум, мы будзем настойваць на тым, каб кошт візаў для Беларусі не змяніўся, таму што ён быў прывязаны да пагаднення аб рэадмісіі, і Лукашенко таксама заявіў пра выхад з гэтага пагаднення, і парламент ужо, здаецца, прагаласаваў за гэтае рашэнне, нацыянальны сход Беларусі, так званы парламент. І мы звяртаемся да еўрапейскіх партнёраў з просьбай пра тое, каб нават выхад з гэтага пагаднення аб рэадмісіі не адбіўся на росце коштаў на візы. Але таксама мы падымаем пытанне пра тое, што можна спрасціць працэдуру атрымання шэнгенскіх візаў, даваць больш актыўна гуманітарныя візы для беларусаў тымі амбасадамі, якія знаходзяцца ў Менску. Шэнгенскія візы даволі складана атрымаць. Гэта не толькі пытанне коштаў, але таксама адміністрацыйных працэдур. І это тут, у гэтым месцы, еўрапейцы могуць зрабіць больш. А хто зараз наш самы вялікі сябар у
у Еўрапейскім звязе? Хто вам найбольш дапамагае? У нас вельмі шмат сяброў у Еўрапейскім звязе. Тут кагосьці выдзеліць асабіста будзе складана. Мы, конечно, гаворым першую чаргу пра краіны, якія мяжуюць з Беларусю, Латвія, Літва, Польшча. Мы адзначаем таксама такі вельмі актыўны ўдзел Германіі, Швецыі. Германія, напрыклад, прапісала ў новым кааліцыйным пагадненні новага ўраду, што Беларусь будзе прыярытэтам і што ўрад будзе займацца пытаннем дэмакратызацыі Беларусі, падтрымкі беларусаў на гэтым шляху. Новая прэм'ерка Швецыі у сваёй прамове, калі яна уступала на сваю пасаду, яна сказала таксама, што Беларусь будзе прыярытэтам знешняй палітыкі яе ўраду. Такіх рэчаў раней не адбывалася. Але вельмі важна таксама падкрэсліць, вярнуцца да гэтай думкі, што сябраў, саюзнікаў у дэмакратычнай Беларусі, у Еўрапейскім звязе вельмі шмат. І мы гэта бачым як індыкатар такога стаўлення. Мы бачым па тых актыўных сустрэчах, якія Святлана Ціхановская праводзіць у Еўрапейскім звязе на нацыянальным узроўні, але таксама на міжнародных форумах. Як гэта было на саміце АБСЕ, як гэта было на Венскай канферэнцыі, як гэта будзе на саміце ўсходняга партнёрства. Сёння распачаўся афіцыйны візіт Святланы Ціхановскай у Польшу, вось у Варшаву, дзе мы з вамі сёння сустракаемся на запрашэнне прэзідэнта Рэчы Паспалітай Анджэя Дуды. Гэта досыць высокі дыпламатычны ранг, хіба найвышэйшы ў краіне. Як вы гэта ўспрымаеце і вось якія пытанні таксама важныя для абмеркавання з нашымі суседзямі? Для нас гэта гонар. Для нас гэта гонар атрымаць такое запрашэнне. І насамрэч галоўным мерапрыемствам, якое павінна стаць цэнтрам вось гэтай ўсёй праграмы, гэта сустрэча, сумесная сустрэча, якую правядзе прэзідэнт Дуда і Святлана Ціхановская з беларусамі, якія актыўна займаюцца беларускай тэматыкай, дэмакратызацыяй Беларусі, і з тымі палякамі, якія таксама вельмі шмат аддаюць сваю энергію, свайго часу для гэтай справы. То бок гэта стала цэнтральным мерапрыемствам гэтага візіту. І тут трэба аддаць належнае таксама польскаму боку, што яны знаходзяць час, яны разумеюць важнасць тых працэсаў, якія адбываюцца на ўсход у Беларусі, і сколькі яны аддаюць энергіі, колькі даюць рэсурсаў, палітычнай волі на тое, каб дапамагаць беларусам на гэтым этапе. А вось пытанне міграцыйнага крызісу будзеце ўздымаць і рэакцыі Польшчы і, быць можа, доступу журналістаў таксама з польскага боку мяжы, бо цяпер вельмі вялікая дыспрапорцыя атрымоўваецца праз тое, што мы маем інфармацыю з боку прапагандысцкую, з боку беларускай, і Польша фактычна інфармацыя закрытая з тым, што адбываецца на мяжы. Хаця, канешне, мы назіраем вялікі спад цяпер ужо у гэтых спробах перайсці незаконную мяжу, але тым не менш крызіс усё ж працягваецца. Той стан надзвычайнага становішча, які быў уведзены польскім урадам на мяжы з Беларусю, ён, пэўна, тлумачыць пэўныя захады, якія абмяжоўваюць доступ да гэтай зоны. Мы, канешне, заўсёды падымаем гэтую тэму, і польскі бок, і мы таксама абмяркоўваем яе. Безумоўна, мы зацікаўлены тым, каб гэты крызіс скончыўся, таму што мы разумеем, чаму Польшча стала аб'ектам, мішэнню для гэтай атакі. Чаму? Таму што Польшча займае вельмі актыўную пазіцыю па падтрымцы беларусаў у іх барацьбе за свабоду і за дэмакратыю. Палякі ведаюць, што такое цана свабоды, што такое дэмакратычны працэс. І таму беларускі рэжым абраў менавіта Польшчу для таго, каб перацягнуць увагу з уласных праблем, з таго, што адбываецца ў Беларусі, на вось гэты кароткі участак мяжы з Польшчай. Зноў жа, мы заўсёды падкрэсліваем у ўсіх камунікацыях і ў Польшчы, і ў Еўрапейскім звязе, і ў Паўночнай Амерыцы, калі мы адказваем на гэтае пытанне, што не трэба забываць, хто з'яўляецца самым галоўным, самым адказным за гэты крызіс. І мы разумеем, што Польшча апынулася ў вельмі складанай сітуацыі. Гэта гібридная атака, на якую не так проста адказаць, але мы бачым таксама тое, да чаго мы заклікалі. Адзінства ў Еўрапейскім звязе, адзінства ў Польшчы у ацэнцы гэтай праблемы. Яны вельмі важныя. Яны дапамагаюць кансалідаваць, яны дапамагаюць аддаваць найбольш эфектыўны адказ на гэтую праблему. І ці, на вашу думку, Лукашенко прайграў вось гэты першы акт міграцыйнай вайны? Безумоўна, што ён стварыў шмат шуму. І безумоўна, што ён зрабіў шмат шкоды. Загінулі людзі. Мы памятаем пра тое, што у выніку яго дзеяння, у выніку гэтай аперацыі загінулі людзі,
абсолютно невинныя людзі, якія былі падманутыя, якія прыехалі ў Беларусь у пошуках лепшага жыцця. Так, ён штосьці набыў у тым сэнсе, што ён адцягнуў часткова і часова увагу ад сябе самога, але у выніку, падсумоўваючы, мы бачым, што ўведзены 5-й пакет санкцый, які у значнай частцы быў скіраваны на вырашэнне міграцыйнага крызісу. Мы бачым, што цяпер яго ўспрымаюць яшчэ з большай занепакоенасцю. Для многіх лідараў Еўрапейскага звязу ён становіцца яшчэ больш непрымальнай асобай. І мы, напрыклад, ведаем, што Венгрыя, якая традыцыйна была больш такая нейтральная, што да Лукашэнкі яна фактычна выгаварыла Макею падчас сустрэчы ў Стакгольме, падчас сустрэчы АБСЕ, крытыкавала за тое, што выкарыстоўваецца міграцыйны крызіс увогуле тэма міграцыі для таго, каб дасягаць нейкія палітычныя мэты. Дякую вам вялікі за размову.